Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам. Слава Христу! Паважаныя нашы сябры, гледачы, слухачы. Зноў мы з вами на хвалях Радыё Марія. Зноў мы з вами поедем на Брестскую вобласць. Паглядзім, што там у нас новенькага. Выберам такую мясціну, можа незвычайную, каля самай мяжы з нашай суседкай, з нашай Польшчай. Маршрут называецца Дамачава ці Дамачова. Ну, прабачце, не падрыхтаваўся, я, бачыце, не даведаўся, як правільна гучыць. Вось. Будзем глядзець, зноў там шмат у нас культавых пабудоў, але нешта ёсць і цікавае такое, незвычайнае, можна сказаць, пачынаючы ад того ж самага возера і чыгуначнай станцыі. Як не дзіва, але яна такая, паглядзіце на здымках. Ну, проста цуд. Зноў тое месца, куды я вось, калі тых мясцінах бываю, ну ўсё, вот нешта магу праехаць, а туды абавязкова я завітваю. І так, першая кропачка у нас Аркадія. Такая назва нейкая, антычная. Аркадія. Спачатку 17 стагоддзя вядома як сяло ў складзе берасцейскага павета Вялікага княства Літоўскага ў 90-е гады 19 стагоддзя на землях колішняй сядзібы будуецца ў стылі народнага дойлідства невялікая праваслаўная царква, якая была асвячона ў гонар святого Афанасія. У 1988 годзе святыню значна перабудавалі, павялічыўшы яе памеры. Побач з храмам дзейнічае праваслаўны мужчынскі манастыр. Ну, бачыце, яна была першапачаткова невялікім храмам, так, і невядома, да якой яна канфесіі адносілася. А вось ужо ў наш час, у канцы 90-х гадоў, яе перабудавалі і дабудавалі, так, яна набыла такія памеры і такія рысы архітэктуры. Вельмі такая і сама мясцінка, і сам храм вельмі дагледжаныя. Ну, і гэта добра. Вось. Вось тая мясцінка, якая трошкі разбаўляе нашу такую архітэктурную калекцыю, так скажем. Возера, яно назву такую мае. Таемнае, тайнае. Такую назву возера мае, да? Ужо сама назва гэтай блакітнай перлінкі берасцейчнай прымушае нас хоць на нейкі час завітаць да яе, прыехаўшы. Там прыязджае спачатку возера белае, потом следам возера чорнае. І праз невялікі час у нас сустракае это самае загадкавае лясное возера. Неўзабаве тут, ну так казалі там, калі я быў, пачнецца распрацоўка залежаў сапрапеля. Туды, вядома ж, наедзе шмат рознай тэхнікі. Вось, і ўжо не той будзе выгляд, так? Ну, а пакуль у нас ёсць магчымасць убачыць яе некаранутым. Ну, вось, менавіта ў нашым выпадку вы убачыце здымкі без усялякай там тэхнікі гэтага возера. Ну, а наконт назвы па-рознаму кажуць, што нехта не ведае, нехта там кажа, да, і што тут толькі не надумлялі наконт гэтага возера, і нейкія там у ім там клады затопленыя, і там нешта ўвалілася, нешта незнаёмае. Я маю на ўвазе, нейкі там жыў у далёкі час, нейкі жыў прывід, нейкі там істота нейкая жыла такая, літаральна, легендарная ці казачная. І вось яна у гэтым абходзіла гэтае балота нейкі час, мабыць, баялася, мабыць, ну, была, можа, з ім у нейкай незгодзе. І ўрэшце рэшт гэтае возера, якое, можа, было і калісьці і балотам, схапіла яго і зацягнула ў сваю багну, ў свае хвалі. Ну, ось так. Такая нават ёсць згадачка пра гэта возера. Вось. Наступная кропачка Дамачава. Час узнікнення паселішча датуецца прыкладна пачаткам 18 стагоддзя як уласнасць роду Вінгенштейнаў. Магчыма, гэта была маёмасць радзівілаў,
потому что менавіта Вінгенштейны сталі ўласнікамі в асноўным усіх маёмасцей, якія былі пад радзівіламі. У 1905 годзе на месцы старой уніяцкай святыні, вядомай з 1788 года, узводзіцца драўляная царква святога Лукі. У стылі класіцызму ў 1905 годзе была завершана будоўля каталіцкага храма на Свяцейшай Дзевы Марыі, побач з касцёлам помнік удзельнікаў паўстання пад кіраўніцтвам Каліноўска 1863-64 гадоў. Вось гэты помнік і сама каталіцкая святынька, і гэты помнік паўстанцам, зноў жа, паўтаруся, чаму? Таму што, прыемна, калі ты прыязджаеш, калі ты глядзіш, абходзіш, а там усё ў належным стане. І гэты невялічкі, я не ведаю, не парк, гэта сквер нейкі, і гэтыя пабудовы культавыя, і само паселішча, ў такім стане. Гэта частка западнай Беларусі, трэба сказаць, так? Яшчэ самі жыхары гэтага паселішча, вось так адносяцца да сваёй спадчыны, да сваёй гісторыі, да сваіх помнікаў, наогул, да свайго месца, дзе яны жывуць. Таму яно вельмі чыстенька, я бы так сказаў, так? Калі гэта можна прымяніць гэта слово. І выдатна. Я, напрыклад, там, калі размаўляў з мясцовымі жыхарамі, я абавязкова іх дзякаваў за гэта. Яны казалі, так тут нічога звычайнага, у нас заўсёды так. Выдатна, што так, выдатна. Не ўсюды так, а бачыце, у іх вот так. Што для іх это ўсё звычайна. Так, наступная кропачка ў нас Гершоны. Пісьмова зафіксавана, што паселішча існавала ў пачатку 15 стагоддзя на землях Вялікага княства Літоўска. З велікакняжацкага дазволу у 1672 годзе тут будуецца першая драўляная святыня. Пасля паўстання 63-64 гадоў на яе месцы узведзена мураваная праваслаўная свята-багародзіцкая царква. Як той папярэдні храм знік, невядома, можа і разбурылі, можа згарэў, можа, не ведаю. Але яна была драўляная. Каля вёскі ў 1878 годзе амаль цалкам захавалася магутная пабудова 5-го форта Брестскай крэпасці. Вось тут трошечкі прыпыніцца можна, там две такія кропкі. Вось гэты 5-й форт, ён захаваўся добра. Не ведаю, магчыма, можа, не так абараняўся, не быў на шляху, можа, там нейкага такога асноўнага напрамку, што ён так у такім стане захаваўся. Але побач там, калі ехаць уже да Бярэсця, побач яшчэ адзін форт. Вось я не магу назваць назву, магчыма, 6-й форт. Магчыма, 6-й форт. Ён узарваны. І там адзін са здымачкаў бачна, як ён пашкоджаны. І вось калі глядзіш на гэта і разумееш, што нічога нельга ад разбуральнай сілы чалавека, менавіта чалавека. Я панимаю, там выбуховыя сродкі нейкія, там шашкі розныя, там порах і ўсё, што ўзрываецца, так і рве. Бачыце, сам гэты форт, там каля 3 метраў таўшчыні сцены. Ён амаль закопаны быў у зямлю. Налажылі столькі выбухоўкі, так рванула, што гэта ўсё разляцелася, як я не ведаю, што як нейкі картачны домік. Гэта жах. І з аднаго боку, кажацца, што не пабудуе, оно так можа ўзарвацца. А яшчэ і з іншага боку, дык можа не будзем будаваць, не будзе трэба ўзрываць, і наогул не трэба гэта ўсё рабіць, вынішчаць адзін аднаго. Я маю на ўвазе ваяваць. Хай з гэтай вайною. Столькі ў нас всякіх цікавых розных спраў. Трэба гэта рабіць. Ой. Дубок, наступная кропачка. Паселішча, вядома, з канца 17 стагоддзя шляхецкая маёмасць. Прыкладна з сярэдзіны 70-х гадоў 18 стагоддзя пабудаваны невялікі драўляны храм.
Да якой канфесіі першапачаткова ён адносіўся, пакуль нам невядома. З 70-е гады 19 стагоддзя да асноўнага аб'ёму Свята-Ільінскай царквы прыбудаваны прытвор, званіца і надаецца ўжо святыні рысы народнае дойлідства. Вось я заўважыў, што на Берасцейшчыне, калі была Берасцейская унія, калі будавалі святынькі, то яны былі дастаткова невялікія. Ну, мабыць, быў час такі, вельмі хуценька хацелася зрабіць іменно гэтай будынак, які адносіўся да менавіта гэтай канфесіі. Будавалі невялічкія храмы, можа, потом было б такія намаганні, сродкі і жаданні, каб разбудоўваць іх. Вось, ну, разбудавалі далей. Так вось, адна частачка відавочна, бачна, што вось гэта частка, якая першапачаткова была, а да яе прыбудавалі прытвор, а потым званіцу. Яны з аднаго боку спалучаюцца, з другого боку яны такія, ну, я не ведаю, з рознага часу, з рознага архітэктурнага накірунку. Ну, неяк неўдала гэта ўсё атрымалася. Але гэты храм і тым і прывабны, што ён вось так яскрава паказвае гэту недарэчнасць, калі адныя пабудавалі, а потом прыйшлі другія і пачыналі перабудоўваць. Вось, недарэчна і дзесьці нават і неяк на гэта глядзіш і усмешка некая з'яўляецца на твары. Вось, Мухавец. За савецкім часам у 1969 годзе паселішча згубіла сваю гістарычную назву. Ну, вось, бачыце, вырашылі, вынішчалася гісторыя, вынішчаліся нашыя і культавыя пабудовы, і сядзібныя пабудовы, яшчэ і вынішчалася наша тапаніміка, нашыя назвы. Вось гэта паселішча называлася Раманаўскія хутары. Ну, не ведаю, як Раманаў адносіўся да цара, можа, Раманавых, наўрад. Можа, гэта бы проста Раманавы былі, вось тут заснавалі хутары, а потым яно вырасло да паселішча. Ну, гэта ўжо другая справа. Але, бачыце, нешта раманаўскія хутары не спадабаліся і прыбралі старую назву і назвалі гэта паселішча Мухавец. Гэта па назве ракі, якая побач працякае. Вось, амаль адначасова са з'яўленнем чыгуначнага шляху Брест-Ковель, які быў пракладзены ў 1873 годзе, пабудаваны з цэглы ў класічным стылі з элементамі готыкі, пабудавана паштовая станцыя. З'явілася яна тут у 1872 годзе і першапачаткова мела дапаможныя будынкі. Што такое паштовая станцыя? Гэта комплекс. Гэта і нейкая стайня для коней, для вазоў, для карет. Гэта там, не знаю, гаспадарчыя пабудовы, дзе, можа, захоўвалася паліва, тыя самыя дровы. Вось, гэта было і, можа быць, даже была вазоўня, можа, асобная какая, і было памяшканне, можа, і для пачтальёнаў, можа, ну, неяк прыдарожная гасцініца, тая ж карчма, так? Ну, рэшце рэшт, бачыце, гэты будыначак захаваўся, а ўсё астатняе згублена. Чэрск. Наступная кропачка у нас гучыць так, Чэрск. Паселішча Берасцейскага ваёўства Вялікага княства Літоўскага вядома з сярэдзіны 16 стагоддзя як прыватная маёмасць роду Радзівілаў і Вітгенштейну. Ну, памятаеце, я гаварыў, што, магчыма, Вітгенштейны, вось эта маёмасць радзівілаўская, яна да іх пераходзіла з часам. Вядома, што драўляная святыня ўзведзена ў стылі барока прыкладна ў канцы 17 стагоддзя. Ці быў храм уніяцкім, невядома, але пасля 1864 года святыню грунтоўна перабудоўваюць. Менавіта, ну, на маё меркаванне асабістае, што менавіта быў гэта уніяцкі храм. А чаму? Таму што, ну, і не ведаю, 99%, калі гэтая святынька была каталіцкай ці уніяцкай, то яе абавязкова пасля і студэнцкага паўстання 30-31 гадоў і пасля паўстання пад кіраўніцтвам Каліноўскага іх перабудоўвалі.
і гэта ўжо можна сказаць, гэта паказальнік такі, калі храм быў перабудаваны ў гэты час, значыць, адназначна ён быў другой канфесіі, не праваслаўнай. У Свята-Міхайлаўскай царквы з'явіліся вялікі прытвор і званіца. І зноў жа той прыклад, калі храм быў вось, але вось менавіта у Чэрску гэта, можа быць, больш неяк тут папрацавалі, можа, з ведамі нейкімі асаблівымі будаўнікі, з нейкімі рысамі, што яны разбіраліся трошкі ў архітэктуры, ў прыгажосці гэтых храмаў, што яны пабудавалі так, што гэта было, для вока не так резала вока, глядзелася неяк прывабна. Вось, і нарэшце Дубіца. У гэтым куточку Берасцейшчыны я вельмі хацеў убачыць менавіта гэты архітэктурны помнік нашай нацыянальнай спадчыны. Гэта неверагодна цікавая чыгуначная станцыя, узведзена з цэглы ў 1897 годзе. Вось на маё абмеркаванне, тут нават так запісана, здаецца, такі невялічкі сярэднявечны замак, ці яго толькі частка, прыпыніліся тут і стаяць. А чаму стаяць? Таму што некага чакаюць, а той, каго яны чакаюць, да яго не ідзе. Які ўжо час. Вось. А я калі прыйшоў, я яго так пакранаў рукой і сказаў, спадзяюся, што той, каго ты чакаеш, дачакаешся, а пакуль прыйшоў я цябе пабачыць, з табой завітацца і цябе крануць нават свае далоні. Можа, вы паглядзіце, скажаце, што я тут такое ўбачыў? Нічога такога незвычайнага. Але ж мне падаецца, што гэта такі будынак, які... Вось гэта, бачыце, гэта той прыклад, калі я заўсёды звяртаю ўвагу, як будаваліся праваслаўныя святыні, напрыклад, мурав'ёўкі, па тыпавых праектах, так? І як будаваліся каталіцкія святыні. Гэта я не кажу пра тое, што я нейкі прыхільнік той ці іншай веры, там, не ведаю. Але калі казаць шчыра, так, то кожны каталіцкі храм будаваўся па асобнаму праекту. А вось чамусьці, не чамусьці, а вось забудоўвалі гэтымі аднатыпнымі мурав'ёўкамі, гэта так, імкнуліся там нешта перарабляць. Так от, наконт чыгуначных станцый гэтых, так, вось гэтая пабудова, яна настолькі розніца, настолькі непадобная, настолькі незвычайная, еўрапейскі будыначак. І вось ён тут на нашых землях захаваўся, дзякуй Богу, дурні нейкія не разбурылі гэта ўсё. Прабачце, калі ласачка. За такі, я так вось узрушаны, адначасова вельмі рад, што гэта захавалася будыначак, і адначасова я вельмі шкадую, што нашыя такія станцыі не такія разнастайныя, яны вельмі пахожыя на сябе. І зноў жа той жа самы славуты тыпавы праект, а гэты будыначак вось такой. Толькі часу я яго, таму што мне ён падабаецца, вот яшчэ раз скажу. І так, 9-я кропачка, пойдзем мы ад этой Дубіцы. 9-я кропачка, Прылукі. Так, под Мінскам ёсць такая у нас населены пункт Прылукі, дзе сёння захаваўся сядзібны дом роду Чапскіх. Бачыце, там пад Бярэсцем таксама ёсць Прылукі свае. Старажытнае паселішча тут існавала здаўна. У пачатку 16 стагоддзя засведчана, што гэтыя землі ў складзе Берасцейскага стараства Вялікага княства Літоўскае як каралеўская маёмасць. У 1870 годзе ў стылі драўлянае народнае дойлідства пабудавана Свята-Багародзіцкая царква. Па вельмі сціплых звестках на месцы дзеючага храма некалі існавала вельмі старажытная святыня. І вось зноў кажуць пра, зноў жа там, калі ў некага спытаць, калі нешта яшчэ захавалася ў памяці людзей, яны чамусьці ўзгадваюць, што тая старажытная святыня, драўляная, вельмі была прыгожая. Бывае, знаеце, спытаеш, кажуць, так, была нейкая там святынька, там царква, ці касцёл, ці уняцкі храм. І ўсё.
А тут чамусьці вось я, мабыць, там чалавек 3 спытаў, яны ўсе вот, рабілі такі акцэнт, што вельмі прыгожая была пабудова. Вельмі прыгожая была такая драўляная святыня, вельмі прыгожая, такая захавалася ў памяці людзей. Ну, мабыць, можа, калі-небудзь хто-небудзь, можа, са слоў папробуе намаляваць нешта блізкае, будзе чалавек там глядзець за пляча мастаку і казаць, ну, вось так, вось так, вось так, ну, а як іначай? Не было тады фотоапаратаў. І, бачыце, орда туды не зайшоў, орды тады не было. Ну, вось, і нарэшце ў нас 10-я кропачка гэтага маршрута, гэта Медна. Медна. Прыклад ад сярэдзіны 16 стагоддзя паселішча вядома як частка берасцейскага ваяводства Вялікага княства Літоўска, маёмасць радоў бранінскіх, расінскіх. Першая драўляная святыня была ўзведзена ў 1819 годзе. Ці гэта быў уніяцкі храм, ці каталіцкі, невядома. У 1870 годзе будуецца новая Пакроўская царква, ці адбылося толькі перабудова папярэдняй. Таксама пакуль цяжка адказаць. А зноў жа прыклад, калі бачыш недарэчнасць вот этих прыбудовак, ну, не маглі дойліды нашай мінуўшчыны пабудаваць нешта такое першапачаткова. Мабыць, гэта была перабудова. А калі была перабудова, то бачыце 1870 год, это, ну, пасля паўстання каліноўцаў. Вось так яе перайначвалі, перабудоўвалі. Ну ўсё, сябры, бачыце, у нас сёння трошкі другая ўжо лакацыя. Тут вось у меня другі паверх, гэта памяшканне бібліятэкі. Ну так, кіназал, бібліятэка. Там у мяне шкло такое таямнічае. Люстэрка, прабачце. Так. Ну, там бібліятэчкі трошкі у мяне кусочак. Поэтому будзе жаданне не толькі паехаць па гэтаму маршруту ці па іншых, а яшчэ і што? Завітаць да мяне ў госці. Так, нешта знойдзем на стол, пасядзім, пагутарым і намецім новыя маршруты. Таму абдымаю вас усіх, добрай вам дарогі і, як традыцыйна, заўсёды беражы вас Бог. Да пабачэння. Маршруты даўніны з Владзімірам Цвіркам.